Кніга Эзекііля, раздзел 7. І прамовіў да мяне Господ гэтыя словы. І ты, сын чалавечы, кажы: гэта вось кажа Господ, Бог зямлі Ізраэля. Канец прыходзіць, канец для 4 канцоў свету. Цяпер прыходзіць канец на цябе, і я пашлю абурэнне маё супраць цябе, і асуджу цябе паводле шляхоў тваіх, ды залічу табе ўсе агіднасці твае. І не пашкадуе вока маё цябе, і не злітуюся, але ўскладу адказнасць на цябе за шляхі твае, і твае агіднасці застануцца ў цябе. І даведаецеся, што я Господ. Гэта кажа Господ Бог. Вось надыходзіць смутак за смуткам. Прыходзіць канец, прыходзіць канец. Прачнуўся ён супраць цябе. Вось, ён надыходзіць. Надышла на цябе няшчасная доля, о, жыхар зямлі. Надышоў час, блізкі дзень гора, і няма радасці на ўзгорках. Цяпер я вылью паблізу мой гнеў на цябе, ды супакою маё абурэнне на цябе. Я суджу цябе паводле шляхоў тваіх і ўскладу на цябе ўсе злачынствы твае. Вока маё не пашкадуе і не злітуюся, але паводле тваіх шляхоў атрымаеш адплату, і твае агіднасці будуць пасярод цябе. І вы даведаецеся, што я Господ, які карае. Вось той дзень, вось ён прыходзіць. Выйшла няшчасная доля, расцвіла несправядлівасць, запанавала пыха. Падняўся гвалт, каб стаць кіем бязбожнасці. Нічога ад іх не застанецца, ані з іх гоману, і не будзе супакою сярод іх. Прыходзіць час, набліжаецца дзень. Хто купляе, хай не цешыцца, і хто прадае, хай не сумуе, бо надыходзіць гнеў на ўсё багацце яго. Бо хто прадае, да таго, што прадаў, не вернецца, нават калі застанецца пры жыцці. Бо бачанне над усім багаццем яго не спыніцца, і ніхто дзеля сваёй правіннасці не зможа захаваць жыццё. Трубіце ў трубы, падрыхтуйце ўсё, але няма нікога, хто б ішоў ваяваць, бо гнеў мой на ўсё багацце яго. Меч звонку, пошасць і голад усярэдзіне. Хто апынецца на полі, загіне ад меча, а хто ў горадзе, таго голад і пошасць загубяць. І тыя з іх, якія ўцякуць, уратуюцца і стануць на гарах, як быццам галубы з далін, будуць стагнаць кожны дзеля сваёй злачыннасці. Усе рукі памлеюць, ды ўсе калені задрыжаць, як вада. І апрануцца ў рыззё, і апануе іх страх, і на ўсіх тварах з'явіцца сорам, і на ўсіх галовах іх лысіна. Срэбра сваё яны выкінуць на вуліцу, і золата іх стане смеццем. Іх срэбра і золата не зможа вызваліць іх у дзень абурэння Господа, а голаду свайго ім не заспакояць, ані не запоўніць сваё нутро, бо яно было для іх прычынай злачыннасці. І аздабленне сябе каштоўнасцямі напоўніла іх пыхлівасцю, і з іх зрабілі яны выявы агіднасцей сваіх і ідалаў, таму даў я ім гэта на нячыстасць. І аддам гэта ў рукі чужынцаў на рабунак і мясцовым бязбожнікам на рабаванне, і яны апаганяць гэта. Ды адвярну ад іх аблічча маё, і мой скарб схаваны яны спустошаць. І ўварвуцца да яго рабаўнікі, і яго апаганяць, і зробяць з яго ланцугі, бо зямля поўная крывавых прысудаў, і горад поўны злачыннасці. І я прывяду найгоршае з плямёнаў, і яны зоймуць дамы іх. І спыню пыхлівасць магнатаў, і зоймуць яны святыні іх. Калі надыдзе небяспека, будуць яны шукаць ратунку і не знойдуць. Бяда за бядою нахлыне, і чутка за чуткаю. І будуць вымагаць бачання ад прарока, і загіне закон ад святара і рада ад старэйшын. Цар будзе хадзіць у жалобе, і князь перапоўніцца страхам, і рукі народа гэтай зямлі будуць дрыжаць. Я зраблю ім паводле іх шляхоў, і паводле іх судоў судзіць іх буду, і даведаюцца, што я Господ.